Ва ўхіленні ад выплаты падаткаў у асабліва буйным памеры падазраецца жыхар горада Пінска, які займаўся прадпрымальніцкай дзейнасцю па рэалізацыі легкавых аўтамабіляў. Працяг тэмы ў матэрыяле нашых пінскіх карэспандэнтаў. 23-гадовы прадпрымальнік займаўся рэалізацыяй аўтамабіляў, якія перапраўляў з-за мяжы, афармляючы іх на падстаўных людзей. Тым самым утойваў свой даход ад падатковай службы, а памер яго аказаўся немалым, больш за 1,5 мільярда рублёў. У выніку дзяржаве была нанесена матэрыяльная шкода ў выглядзе недаплаты падатка ў суме больш за 150 мільёнаў рублёў. У дачыненні да прадпрымальніка ўзбуджана крымінальная справа па частцы 1 243 артыкула крымінальнага кодэксу Беларусі. Ён прадугледжвае наказанне в выгляде штрафу або позбавлению воли термином до 3 годов. В настоящее время в ходе проведения неотложных следственных действий данным индивидуальным предпринимателям было возмещено причиненного государству ущерба в сумме более чем 97 миллионов белорусских рублей. Данным индивидуальным предпринимателям был причинен ущерб государству в сумме более 150 миллионов белорусских рублей. На сегодняшний день законодатель предусматривает освобождение от уголовной ответственности при деятельном раскаянии и возмещении в полном объеме суммы причиненного ущерба государству. У Пінску гэта першы ў 2014 годзе выяўлены факт ухілення ад падатковых выплат у буйным памеры. А вось за мінулы год, дзякуючы зладжанай працы супрацоўнікаў Пінскага аддзела ўправлення дэпартамента фінансавых расследаванняў, дзяржаўная казна папоўнілася больш чым на 20 мільярдаў рублёў.